Бам-бам-бам. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на. На-на. Гарбатка ёсць, дранікі ёсць. Гульня запускаецца. Так, бачу. Вроде бачу біляшика. Бачу, що я забыўся на навушник. Я думаю, шось я забыўся. Я забыўся слухаўкі подрубіць. Во. Цяпер все на месцы. Так, стрым пайшоў нібыта. Вітанкі, Алексеевич Бруа. Добрага монтажу, поспехаў у Вегасе. Алексеевич Бро поехаў у Вегас. Так, чатик нібыта працуе. Так, все на месцы, затрымка невялічкая. Можна накіроўвацца у балоты. Дзень 57. Так. Нібыта ўсё добра. Звычайная складанасць. Тудема-сюдема паляцелі. Не-не-не, ты шо? Вось сюды. Ледзь не выдалі ў захоўванне. Капец. Гэта было небяспечна. Вось гэта скрымер адразу на пачатку. Так. Тут у нас здарыўся ранак. Мы, здаецца, ўсё адрамантавалі. Капканы на месцы, дзверы заваленыя, шафа, дзверы, дошкі, цвікі пакладзеныя. Мы выкарысталі молатаў? А навошта мы выкарысталі молатаў? А калі мы выкарысталі молатаў? Я штосьці не памятаю. Добрая раніца. Так, генератор трэба заліць. О, генератор трэба заліць. Так, давайте мне паліва. А, трубку яшчэ трэба набыць. Што яшчэ? Мы вытрацілі да халеры. Божух, на які прыемны гук дажджу. Трэба, мабыць, зрабіць цішэй. Таму што мне занадта прыемна. І занадта скрэмерна будзе. Так, пігулкі у нас комплект. Можна яшчэ дроту ўзяць. Оп. Дык у выніку ты мантуеш у Вегасе ці ў DaVinci? Капкан ёсць, дарэчы. Трубкі пакуль што не хапае, пакуль што складзем вось так. Дрот, паліва, дошак і цвікоў хапае. Не, дошкі і цвікі набываць пакуль што не будзем. У Вегасе. Я калісьці спрабаваў, але памятаю, што там, здаецца, ватэрмарка ці штосьці. Карацей, штосьці мяне адштурхнула ад таго, каб грунтоўна карыстацца Вегасам. Не памятаю, што, калі шчыра. Так, у скрыньку мы склалі нашу штурмавую вінтоўку, якая нас уратавала ў мінулы дзень. Думаў сказаць ноч, але дзень то быў, калі мы швэндаліся па вялікаму возеру і зачышчалі яго. Вялікае возера мы ачысцілі ад цемры, і цяпер там будзе... А, і цяпер для таго, каб там швэндацца, мы возьмем
вінтовачку. Менавіта каб швэндацца па возеру, таму што мы ачысцілі яго ад цемры, таму у далечыню страляць ужо можна будзе. Адпаведна, вось зараз нам вінтоўка спатрэбіцца. Так, дрынцвікі, тудама-сюдама, тое-сёе. Запасы нармалёвыя, мне падабаецца. Так, батарэйкі, набойчыкі, все на месцы, всяго хапае. Хіба што можа лямпу новую схапіць, у кішэньку пакласці. Няхай будзе. Калі што, паходню выкінем. Так. Што мы яшчэ забыліся набыць? Это ёсць. З гэтым ўсё окей. Нібыта ўсё. Нібыта можна ісці, спрабаваць даследаваць возера. Мы учора яго, атрымліваецца, зачысцілі, а сёння будзем даследаваць капканы на месцы. Гэта ў нас нашыя вось гэтыя дубальтоўкі, скінутыя як у сметнік. Дык іх можна іх лепш прадаць, слухайце. Яны не шмат каштуюць, але так будзе лепей, каб яны проста на зямлі не валяліся. Няхай яны будуць валяцца у гандляра. Тык-тык-тык. Во. Прыбралі смецце. Всё. Ідзем. Хоба. Дзе гаспадар? Я б хацеў на яго яшчэ раз паглядзець. Гаспадар гэтай мясцовасці. Фу ты, спужаўся. Так хорарна, што я літаральна спужаўся уласнай коўдры. Гаспадар гэтай мясцовасці, той, хто выкапаў нам метро, ён чалавек скалапендра. Кайфовы шо піпец. Так, у нас ідзе дождж. Ідзе дождж, значыцца, будзе дрэнная бачнасць. Выдатна, што яшчэ тут сказаць? Мёртвыя харацыны, якіх мы учора нішчылі. Кавалкі мёртвых харацынаў. Дзякуючы нашай вінтовачцы у нас ёсць магчымасць аж вось гэтак аглядаць наўколле, то бок дужа далёка глядзець. Вось там тое рыва, якое мы знішчылі. Як заўжды, трэба уважліва слухаць. Бляха. Трэба уважліва слухаць, каб калі што пачуць скатыняку. Тут нічога, а там я бачу дзвер. Пойдзем туды. Мёртвыя харацыны ў асартыменце. З нябожчыка ўсё знялі. Заблакованыя з іншага халера боку. І гэта металёвыя дзверы, іх не разбіць сякеркай нашай. То бок зараз будзем шукаць. Вось рыла, якое мы знішчылі.
Гэта менавіта яно стварала ўсе тыя праблемы, якія мы тут адчувалі. Нябожчык. О, нябожчык, дзякую. Дуже добра. Паліва. Опа. Добрай раніцы. Бяром, бяром, бяром. Да халеры ўсяго. Дарэчы, трубка. Дуже добра. Пігулкі нам не той, каб патрэбныя. Глядзім, што тут яшчэ ёсць. Яшчэ шафа. Набойчыкі да вінтоўкі. Бляха, не лезе, не лезе. Фальшфееры выкінем. Фальшфееры нам зараз не трэба. Старыя гумакі бароняць ад атрутных субстанцый? Гэта цікава. Ёсць імавернасць, што гэтыя самыя гумакі нам будуць дапамагаць супраць... О! Божух, наколькі смаколікаў! Дапамагаць супраць атрутных грыбочкаў, якія перашкаджаюць, напрыклад, даследаваць атрутны... Ну, не атрутны, просто грыбны горад. Нас жа ж яшчэ не даследавалі грыбны горад, нагадаю. Будуць пікі? В якім сэнсе? Так, мотус. Пікі ў сэнсе апрацоўкі губаў ці што, ці як? Глядзім мясцовасць. Пікі ў сэнсе гэта самае, што ў маты запікаюцца. Зразумеў. Не адразу, але зразумеў. О, дождж скончыўся, выдатна. О, нябожчык. Насамрэч нам трэба бегчы да хаты, таму што ў нас інвентар поўны. Таму давайце пакрысе будзем рушыць да хаты. Узгадванне непрыемных слоў, але без матаў. Гэта як? Што значыць непрыемныя словы і тыя, што не маты? Так, харацыны. Здаецца, мы ўсё ж такі знішчылі ўсіх харацынаў па адчуваннях. Можа і не, але здаецца, што так. Там зусім іншыя словы будуць. Ну окей, паглядзім. Вядома, мяне больш за ўсё турбуе усялякія словы, забароненыя на твічы. Таму што калі гэта ўзято з рэддзіта, то там лёгка можа сустрэцца якая-нибудь ганебная лухта. Так, цвікі, анучкі, калошы. Калошы трэба будзе паспрабаваць.
Вітанкі, да халеры працоўная субота. Ну так зазірай, калі зможаш. Я ж не прымушаю. Вітанкі, Тэншык, вітаначкі. Так. У нас цяпер хапае ресурсаў на дубальтовачку. Яшчэ анучка, бляха. Зараз у нас зноўку заб'ецца ўвесь інвентар. Гэта кладзем сюды, гэта на продаж, гэта запасныя дошкі, гэта таксама на продаж. Гэта схаваем, гэта ось сюды, на бочкі да драбаша, тут дуже добра. Трэба ўсё ж такі часцей выкарыстоўваць менавіта вінтоўку, бо яна не універсальна, ёй трэба карыстацца менавіта на адкрытых месцах. Калошы. Калошы гэта цікава, калошы гэта добра. Пакуль што пакладзем іх у інвентар. І не сёння, але на наступны дзень пойдзем даследаваць грыбны горад. Таму што ёсць у мяне адчуванне, што яны абараняюць нас ад атрутных грыбочкаў, на якія мы наступаем і атручваемся. Падпіска і што з чым яе ядуць. Карацей, на твічы можна фолавіць чалавека, то бок гэта тое, што на іншых платформах завецца падпіскай. А калі ты падпісваешся на твічы, ты акром таго, што падпісваешся як звычайна, як на іншых платформах, акром гэтага яшчэ атрымліваеш доступ да пэўных рэчаў. Напрыклад, у мяне з гэтых пэўных рэчаў ёсць эмоткі. То бок зараз, калі ты пагледзіш на вось гэтую халеру усялякую, у цябе ёсць доступ да базавых якіх-небудзь вось гэтых рэчаў, а яшчэ ёсць усялякія прышпільныя накшталт ось гэтка, ось гэтка, ось гэткага. Я просто не памятаю, што дзе там раскінута. Ну і ўвогуле гэта такая нібыта падтрымка контент-мейкера. Як донат, толькі подпіска. Так, гэта грыбочки. Яшчэ грыбочки. Бляха, натуральная снайперка. На адкрытых мясцовасцях аж дуже добра. Рэт-рэт. Зараз пачакай. У нас тут балацянік. Во-во-во, плёхаецца. Вылазь. Вылазь, я цябе бачу. Вылазь, табе кажу. Ідзі ў сраку. Не хочаш, як хочаш. Страшныя гэты балацяннікі. Дзякуй за дранікі. Сёння ў нас менавіта дранікі. Я напёк сабе цэлую міску дранікаў. Шыкоўныя дранікі насамрэч. Там будуць смалены слоў. Я не ведаю, ці можна такое пісаць. Ну, так гэта тая цэнзура, што тычыцца менавіта Ютубу, таму што ён гэткае забараняе, і праз гэта можа табе відэа ўвогуле выдаліць.
Калі там будуць гэткія ўзгадванні. І там я так думаю, що нават дисклеймер не спрацуе. Зноўскі мне просто супер супер дранікі. Супер грунтоўныя. Так, гэта жэўжыка мы ўжо луталі. Ты ўсё яшчэ там плаваеш, алё? Ну гэта ж балацянік. У мяне вось нават хп яго паказваецца. Давайте паспрабуем яго падпаліць. Ды не, вось гэтым. Не атрымалася. Карацей, нейкі анамальны балацянік. Всё, трэба бегчы да хаты, таму што ўжо позна. Ужо вечарэе. Так. Вітанкі. Нашыя капканы на месцы. Нашае ўсё на месцы. Ставім сабе драбавік. Замест дубальтоўкі набойчыкі да драбавіка. Вітанкі арыгана. Сёння у мяне такія дранікі, што капец. Цэлая міска, я ўжо палову з'еў. Цэлая міска з мяскам, такія класічныя. Лютата. У коўдрачцы, а я так праветрываў. Гэта не зялёнае, там прыпіска ёсць у дужках. Дранік. Ну, гэта ў мяне такі выхадны дзень сёння атрымліваецца гэткі. Жонка паехала. Я добра выспаўся і вырашыў бахнуць сабе цэлую здаравенную міску дранікаў. І бахнуў. Вашае здароўе. Пісталет бяром. Генератор подрубаем. Як субота? У тебе ж працоўная субота. Нешта подвисае. Можа быць. Просто таму, што ў Беларусі працоўная субота. Ну, дык так. Вось гэтая ніндзя, якую я рэгулярна ўзгадваю, гэта моя жонка. Так, достаем дошки, цвікі, баррикадуемся. Яе ніхто не бачыў, бо яна ніндзя. Не, насамрэч бачылі. Яна некалькі разоў паскоквала ў кадры. Але дужа рэдка. У асноўным замест яе вылазіць пінгвін, халера. А, у тебе наступная пятница будзе працоўнай, не халеры сабе. О, чып-вірусы загінулі. Так, чуць яе атрымліваецца значна часцей, чым бачыць.
А у нас там грибочак ляжыць. Можа яго зжэрці адразу. Няхай ляжыць. Не, гэта звычайны пінгвін. Звычайны, і больш таго, ён звычайна ікеўскі пінгвін. Здаецца, ён з Ікеі. Ну, Аргана просто казала, што месцамі ў Беларусі зараз працоўны дзень. Спрацаваў капкан. 2 капканы спрацавала. А, не, гэта хтосьці ломіцца ў акно. Вось праламіліся. А потым будзе капкан. Гэта сабака. Ну дык ты гэта, ты пачытай патрабаванні і забароны Ютубу, каб быць упэўненым. Капканы ўжо двойчы спрацавалі. Выдатна. Павукі, халера, павукі. Павукі гэта і добра, і дрэнна. Добра, таму што яны даюць хіцін і рэсурс важны, дрэнна, таму што яны могуць распаўзацца, і потым трэба будзе чысціць хату. Палова ночы прайшла. Дзесьці там у капканах скавычуць сабакі. Во-во-во-во-во, за сцяной павук. І там яшчэ за сцяной павук. Гэта тое, што я казаў. Тое, чым павукі дрэнныя. Яны раскідваюць атруту. О, праз сцяну, бачыце, атрута вылазіць, то бок той пакойчык, што на паўднёвай частцы ад нас, ён ужо таго. Так. Гэта што такое там? Гэта ўжо не сабака. Гэта чалавек-павук? Так, гэта чалавек-павук. 2 чалавекі-павукі. Даблкіл. Капец. Глядзіце, якое мяса. Шосьці там разламалі, божух, на што робіцца ў маёй хаце. Яшчэ капкан спрацаваў. Ну шо, ранак, ідзем глядзець, што нам знішчылі. Таму што відавочна нам шмат чаго знішчылі. Я ўжо бачу, што ў нас значная частка хаты залітае атрутай.
Гэта дрэнныя навіны. Адсюль мы ўсё взялі, здаецца, ўсё. Зараз мы яшчэ трошки атруцімся. А паходню я выклаў з кішэнькі. Так, выклаў. І атрута. Фу. Павукі гідоты. Павукі скатынякі. Так, трымай кавалкі мяса, давай. Набойчики, трубки. Металлолом. Паліва у нас хапае. А, не, паліва яшчэ можна взяць. Так, не хапае месца. Штосьці трэба прадаць. Во, ось так. Ідзем сюды. А, у нас тут ж яшчэ да халеры ўсяго на продаж. Драбавік кладзем, замест яго бяром дубальтоўку. Так, гэта сюдэма, гэта сюдэма. Грыб трэба з'есці, каб пахіліцца. Атрутны грыбочак на продаж. Вінтоўку мы не панясем у грыбны горад, таму выкладваем яе. Відавочна нам спатрэбяцца капканчыкі. І зараз нам патрэбная паходня. Можа нават 2. А куды я падзеў тую, што ў мяне была? Куды я яе паклаў? Халера я ведае. Так, што ў нас яшчэ? У нас на продаж вось гэта. Таму што гэтага у нас 2. Яно ж не стакаецца? Не стакаецца. На продаж у нас гэта. Хітын. О, хітын стакаецца яшчэ выдатна. Дзякуй вам, павучкі, за тое, што вы такія файныя. Люблю павукоў. Так, броню сабе потым зробім. Дароўкі. Вось гэта вам, вось гэта вам. І вось гэта вам. Всё, пайшлі. Пайшлі чысціць. Вось бачыце, вось гэта павук, ён тут быў. Ён сваю гідоту параскідаў. Капканы, як выявілася, добра супраць сабакаў працуюць, таму што вось мы чулі да халеры сабакаў, але аніводзін да нас не дайшоў. То бок, хутчэй за ўсё, капканы нас ледзь не ўсе спрацаваўшыя. Вось тут в акно ён разбіў, і дзверы знішчыў, бачыце, дзвер выбітая. А, халера, павук не стрыгераў капкан. Ці можна тут прайсці? Выбачаюся. А! А! Я в сенсе! Я помер? Я помер? Отруцившийся
І потрапіўшы ў капкан, я памёр? Які трындзец. Які трындзец, алё. Ить. Я просто нават не заўважыў, як гэта набліжалася. Гэта вось настолькі моцная павучая атрута? Капец. Ось гэта было нечакана. І праз тое, што я памёр, пайшоў час, я, магчыма, у першых, хто ў гэтай гульні памёр падчас бяспечнага моманту, бяспечнага часу, то бок літаральна. Гэта быў найбольш бяспечны момант у гульні, і падчас яго я памёр. Капец. Просто капец. Вітанкі, Рудзі. Вітанкі, жэўжакі. Як ваш стэлс? Я бачу, выганялі Эриксхольм. Стэлсовы стэлс, гэта моя павага. Я гэткае люблю. Так, капкан сюды. Там стаіць капкан. Капкан сюды. Вітанкі ауч-патато. Дзякую, дзякую. Трохі пашвэндаліся. Ну так стэлс гэта ўвогуле пра пашвэндацца. Стэлс, дарэчы, мабыць, найбольш файная гульня ў сэнсе спалучэння з эксплорынгам. То бок стэлс і эксплоринг дуже добра спалучаюцца. Дуже люблю, калі іх спалучаюць. Так, мы вырубілі генератор. Дубальтовачка. Не, ліхтарик, дубальтовачка. Тудема-сюдема. І калошы. Зараз будзем глядзець, як яны працуюць. Дошки. Паліва таксама выкладзем. А, і цвікі. Цвікі сюды. Все. Давайте накіроўвацца у грыбны горад. Ці варта нам скарачаць дарогу праз Вялікае возера? Ці будзе вартым гэты зрэз? Мабыць, будзе. Давайте паспрабуем прайсці. А, не! Колодзеж, я не тое націснуў. Вітанкі, Ралев. Вітаначкі. Давайте перазарадзім. А, у мяне, халера, зброі не той, каб шмат я ўзяў. Ну, з дубальтоўкай пісталет. Гэтага малавата. Насамрэч. Будем спадзявацца, што хопіць. Вітанкі, цірткі, вітаначкі. Як у вас субота? Распавядайце. Як выхадныя? Ці адчуваецца набліжэнне святаў зімовых? Ці адчуваецца дух новага году, Раства, каляд? Так, гэта ўсё яшчэ возера. Там нейкія камяні. А шо гэта такое? А, гэта, мабыць... Опа-на! Знайдзены пачак цыгарэт. Бяром.
сляды. Щось мне тут рэзка не падабаецца больш. А, ну так, гэта грыбная вёска. Бачце, гэта як ікона ў каплічцы, але цалкам зробленая з грыбоў. Мыш-эксперт Вітольд. Мыша эксперта у нас клічуць Вітольдам. Грыбочки паўсюль. Давайте паспрабуем мы цяпер у калошах. Паспрабуем прайсціся па атрутным грыбочкам. Хоба! Мы не атрымалі пашкоджанняў. Афіцыйна мы не атрымалі пашкоджанняў. То бок цяпер мы можам хадзіць па атрутным грыбочкам. Мы можам іх натуральна чавіць. Але вось гэты гук мне не спадабаўся. Што гэта за гук? Так, штосьці мне зусім не падабаецца гэты гук. Там штосьці дыхае велічэзнае. Ля, як тут прыгожа. Што там дыхае? Наколькі яно небяспечнае? Учора вуха раззвенелася і тэмпература праз грыб. Ой, халера, спачуваю. А, глядзіце. Гэта грыбныя людзі. Яны аб чымсьці размаўляюць. Толькі трошки незразумела аб чым. Так, вось гэта Так, гэта кватэра грыбной бабулі. Давайте упэўнімся, што гэта яно. Вось там мы залазілі. Мы вось адсюль залазілі і даволі бяспечна праходзілі сабе. А цяпер мы можам яшчэ больш бяспечна прайсці. Так, вось тут мы з'елі бабулю. Добрая раніца, рэшткі бабулі. Ну, ўжо не раніца, ўжо абед. Я ўпэўнены, што тут мы яшчэ налутаем шмат чаго цікавага, таму што гэта цэлая халера вёска. Слухайце, мне падабаецца. А не, калошы ўсё ж такі не цалкам нас бароняць ад шкоды, то бок трошки нас пашкоджвае, відаць, не атрутай, а грыбным выбухам. То бок, калі яны выбухаюць, ось гэта робіць пх. Ось гэта нас трошки пашкоджвае. Яшчэ сляды. Нябожчык. Яго недавно загрызлі. Акрываўлены камень. Окей. Выдатна. То можа быць лепш, хто яго загрыз. Дужа прыемна ведаць, што тут ёсць хтосьці, хто можа загрызці чалавека. А там яшчэ хата бачу.
Так, тут усё ў атруце. Нам патрэбна... Нас няма з чаго зрабіць паходня. Халера. То бок яшчэ заўтра трэба будзе сюды павярнуцца. Дзвер зачынена, заблакавана наростам. Дрэнна. Але шо паробіш? Сюды трэба будзе павярнуцца. Чобуты не псуюцца. Я не ведаю, ці яны ўвогуле... А слухайце, магчыма, і па гэтаму таксама можна хадзіць? А, не, вось ад гэтае халеры чобуты псуюцца. Таму лепш пачысціць. Спакойна, субота, адмяніліся планы. Ой. Я, як чалавек, якога называюць інтравертам, дуже люблю, калі планы адмяняюцца. Найлепшае, што можа здарыцца, гэта вось калі планы адменяцца. Адразу настрой павышаецца, адразу больш бадзёра сябе адчуваю. Дуже люблю, калі гэткае здараецца. Так, чобуты здымем. Таму што мы выйшлі з вёсачкі грыбной, сюды мы павернемся ўжо заўтра з запасам паходня. А зараз трэба рушыць да хаты. Там нейкая трафейная котка. Так, грибочки. Ага, мы ось тут така. Ужо побач з хатай. Можна нават будзе паспрабаваць зараз папаляваць на павукоў. Яны тут непадалёк. Знаёмыя дрэвы. Што вось гэта за халеры, я так і не зразумеў. Проста нейкае лютае ззянне сярод лесу. А! Скатыняка. Уляпаўся такі. Такі уляпаўся. Дзе мае чобуты? Так, вось, здаецца, мы ўжо побач з домом. Чую карані. І дзесьці тут у нас мусяць быць павучкі. Не памятаю... Во-во-во. Вось у нас павучкі. А, гэта ўжо мёртвы павук. Я падстрэліў мёртвага павука. Малайчынка. Красавельчик. Ганаруся. Там былі планы на настолкі, гэткае любіш. Ну, тады трошки шкада. Але трошки. Але толькі трошки. Вітанкі, шановны. Трэба некаторыя моманты з відэа не дадаваць. Ну, вядома. Увогуле, спачатку пачытаць правілы гэта такая карысная рэч, карысная ідэя, якой не тое, каб часта карыстаюцца. Інструкцыі, правілы, усялякае гэткае можна пачытаць на пачатку.
каб потым не здарылася бяды. Але вось неяк не часта ў нас гэтае практыкуецца. Так. Ці можна што-небудзь жэрці, каб пахіліцца? У нас няма грыбочкаў у якіх-небудзь? Здаецца, няма. І застужка. Ну, тады хільнемся пігулкай. Жарэм, зараз жарэм. Дранікі атрымаліся проста выдатныя. Я з такім захапленнем іх пёк, смажыў. І они адказалі мне ўзаемнасцю. Атрымаліся люта файныя. Ну, глядзі, гэта твой выбар як аўтара. А, халера, у нас жа ж тут шмат чаго зламана, шмат чаго патрабуе рамонту. Так, штосьці мне карацей, трэба ўзяць яшчэ набойчыкаў, таму што гэта можа быць небяспечная ноч. У мінулую ноч я неяк няўдала скончыў, то бок ноч перажыў, але халера зранку памёр. Памёр ці падчас ранку, гэта нейкі трындзец. За гэтае мусіць даваць ачыўку, але мне не далі. Так. Стаіць капкан? Стаіць. Стаіць капкан? Так, стаіць. Але ж трындзец. Так па-дурному памерці. Мы тут ужо шмат разоў памерлі, але вось гэты быў найбольш дурны момант. Літаральна найбольш дурны. Я зразумею, як увайсці ў тую хату у грыбным горадзе. Там дзвер блакуецца наростам, але тая дзвер драўляная, яе можна было проста разбіць і прайсці. І трэба было гэтак зрабіць. Ну, тое, што паказваеш, там дакладна трэба добра так падумаць. Таму што, ну, я вось колькі гляджу усялякіх блогераў, усялякія відосы на ютубе, там усю жорсткасць абавязкова прыкрываюць. Хтосьці ходзіць. Хтосьці ходзіць каля хаты. Опа. І гэты хтосьці патрапіў у капкан. Хто гэта? А-а-а! Хтосьці нядобры. А! Ні халеры сабе!
Ретрит! А, капкан! Я потрапіў у капкан! Трындец! Няўдалая ноч. Шо гэта? Вось гэта было штосьці ну зусім дзіўнае. Мы памёрлі ўначы і прачнуліся зранку у чырвоным ззянні. Бляха, гэта быў нейкі цікавы досвед. Фух. Так, ну вядома, з нас збілі ўсю браню. Гэты капкан спрацаваў на ворагу. Гэты капкан спрацаваў на нас. Гэта наш лут. Гэта нашае ўсё. Так, галоўнае цяпер раніцай не памерці. Бо будзе ну зусім крыўна. Сёння мы неяк шмат паміраем. Здаецца, не было такога стрыму, каб мы памёрлі за стрым аж двойчы. Звычайна то выключна адзін раз. Як ты тут? Прыгажунчык наш. Учора пачаў гуляць у Skyrim з беларусізатарам. Вядома, вядома. Бяседа ўжо далёка не такая файная, як калісьці была. Але, ну, больш-менш нармалёвыя жэўжыкі. Са скруткаў мне ўсё яшчэ найбольш падабаецца Skyrim. Тьфу, Skyrim. Маравінт. На Skyrim я так і не дабраўся пагуляць. Так, дрот не бяром. Запалкі не бяром. Нічога з гэтага не бяром. Нам зараз патрэбіцца шмат металалому, таму што халера шмат трэба зрабіць капканаў. Таму што мы вытраціліся, надта вытраціліся. У нас ужо 2 імправізаваныя дубальтоўкі. Так яшчэ бачу, што ёсць беларусізатар па Starfield. Ну, Starfield гэта... ну, як на мяне грамадства канкрэтна сфармулявала сваю думку, што Starfield гэта гаўно. То бок гульня максімальна на аматара. Магчыма, мне б яна спадабалася, але адштурхваючыся ад таго, што кажуць людзі, хутчэй за ўсё нават мне яна не спадабаецца ў тым сэнсе, што я люблю эксплоринг, а там нібыта толькі эксплоринг і ёсць, таму што усялякія квесты там нудныя, што піпец. Але нават эксплоринг, кажуць, там зроблены так сабе. З'ємо пігулку. Дубальтоўка. А чому-то я поклав туди. Окей. Робім капкани, карацей. І, мабуть, уже прийшов час адрамантувати сякеру, тому що ніяк яна моцно побитая. Капкан.
Колькі нам там трэба? А, мы не паглядзелі, ці спрацавалі капканы з гэтага боку. Шо у нас тутака? Сюды я нават не паставіў. Там стаіць. Дзе... Чаму я дошкі не ўзяў? Так. Дошки, дошки, дошки. Дошки и, вядома, цвяки. Давайте возьмем 50. И пойдем ремонтовать нашу хатку. Наш хутор. Амаль что як у Руді. Только суседи больше утульные. Так, капкана сюды. Гэтую дзвер лагодзім. І барыкадуем. Не. Тут у нас в окно целое, а тут у нас не целое. Давайте, до речі, залезем сюда. Шафу на место поставим. Ну и так, я ж казаў, на пачатку студзеня у нас будут, так бы мовіць, выходные. Мы будем адпачываць, глядзець фильмы, глядзець відосы, глядзець дэмкі гульняў. І вось на ту участку, дзе мы будем глядзець відосы, вядома, можа закінуць свой айсберг. Паглядзім. Пастка сюды. Вядома, калі вось ты шмат распавядаеш аб тым, што там штосьці нейкая жосць, магчыма, падчас прагляду мы вырашым, што не будзем глядзець до конца. Але, прынамсі, пачнем, паспрабуем. Так, гэта дзвер цэлая. Это все цэлае. Здаецца, мы нават усё адрамантавалі. Усё, што трэба было, рамантанулі. Таму пакладзем дошкі і цвікі ў шафу. Сюды. Няхай будзе запас. А самі зараз пойдзем у вёсачку грыбную. Грыбная паляна. Не дадаш гэтага? Ну, там паглядзім. Я ж кажу. Будзем глядзець у працэсе. Ёсць у нашым беларускім кам'юніці пэўныя жыўжыкі, якіх я не буду глядзець, папярэдне не ўпэўніўшыся, што яны не дадалі якога-небудзь гаўна, то бок папярэдне праверу, што там ёсць. Але пакуль рэпутацыя не сапсаваная, можна будзе глянуць наўпрост без папярэдняга прагляду. Таму вось просто закидвай і будзем вырашаць ужо ў працэсе. Так, ну шо? Здаецца, мы файна падрыхтаваныя. З нас сунем на ногі чоботы адразу. Чоботы, чоботы, чоботы мае. Неяк у нас да халеры ўсяго. Інвентар напалову забіты. Ну добра.
можа хопіць. Добрая раніца, метро. Гэта нашае метро. Зараз пойдзем возерам. Вітанкі рэшткі харацыну. Ага. Так і ведаў, што вылезе скатыняка. Толькі хацеў прамовіць, што уважліва слухаем, ці ёсць побач балацянік, і адразу халера вылез балацянік. Вось гэта халера хуткасць. Так, і вось мы зноўку ў вёсачцы. Я ж дакладна чуў, што там хтосьці рыкаў. Во-во-во, чуеце? Хто тут рыкае? Вось гэта хата грыбной бабулі. Мы тут ужо былі. Сляды. Каплічка. Мы ўжо глядзелі на каплічку. Хатка грыбной бабулі, але чаму яна дыхае і рыкае? Гэта трошкі пытанне. Шаноўныя, яны распавядаюць аб кімсьці, хто дзесьці замкнуўся. Трошкі незразумела, аб чым гэта яны. Так, мы тут ужо былі. Вось той плот. Вось тая дзвер. Яна ж звычайная. Так, это драўляная дзвер, яе можна проста раструшчыць сякерай. Вось так і ўсё. Барыкада. Дростак. Скрынька. Да досыць рухацца. Страшна ж. Як жа ж яны чаўкаюць. Якія ж вы халера жудасныя. Цішэй, калі ласка. Дарэчы, вось гэты адростак, бачце, ён чырвоным не ззяе. Тое, што побач з нашай хатай, ён ззяе чырвоным. А гэты не ззяе. Цікава, чаму? Так, вось тут у нас разлітая атрута. Не ведаю, ці варта яна гэтага, але паспрабуем пачысціць, можа, што знойдзем. Все? І тут нічога няма, сур'ёзна? Кайфова. Дзякую, так бы мовіць. Так, мы амаль што выйшлі з гэтай вёскі. Яна невялічкая, я думаў, яна будзе нашмат буйней. Таму што гэта ж цэлы грыбны горад.
Грибная поляна. О, яшчэ жаўжыкі сядзяць. Цяжка чытаць, што яны кажуць. Але ну гэта дакладна грыбныя нейкія жэўжыкі. Мова закінула на антресолі 100-500 летний. Все, афіцыйна скончылася лета. Віншую, шаноўнае гаспадарства. Грибы, грибочки. Сляды. Ізноўку каплічка. Карацей, мы афіцыйна скончылі даследаваць грыбную паляну. Яна відавочна значную ролю іграе з пункту лорнага. Але хутчэй за ўсё я лепш гэта сцямлю з другога праходжання. Таму што пакуль не надта зразумела. О! І, дарэчы, мы прыйшлі да нейкай радыёвежы. Толькі штосьці тут пакуль радыёвежы ніякай не бачна. Дзе тут радыёвежа? Нябожчык. Памёр з голаду. Стоячы над ім, мы з'елі кавалак мяса. Яшчэ? А шо гэта за выстаўка? Яшчэ глядзіце. А чаму стала цёмна так? У гэтага цвікі. Нешта незразумела тут трошки. Так, штосьці мне не падабаецца тут, так я вам скажу. Нейкая халера пячора. Так, гэта трэба будзе даследаваць асобна на наступны дзень. Мяне голас дрыжыць не таму, што я баюся. Зусім не. Але вось лямпу з сабой узяць я хачу. Літаральна уздоўж сцяны лесу пакладзеныя нябожчыкі у вялікай колькасці. Што гэта значыць? Як гэта тут у вас працуе? А, і вось мы, дарэчы, прыйшлі да метро. Грыбадрыяды. Ну, насамрэч, добрая назва. Таму што грыбалюдзі ў нас выглядаюць усё ж такі інакш. Грыбалюдзі гэта тыя жэўжыкі, якія падымаюцца і бягуць на нас, намагаючыся выбухнуць. А гэта, ну, няхай будуць грыбадрыяды. Няхай. Так, чоботы. Нешта налуталі, але нешта і не надта. Спадар? Ці дадуць нам яшчэ раз пабачыць спадара? Уладальніка метро. Таму што мы ўчора, калі яго пабачылі, выпадкова так спужаліся, што не той, каб надта разгледзелі. Ау! То быў прышпільны жэўжык. Так. Вось мы ў дома.
Капканы на месцы. Давайте подумаем, куды яшчэ можна зазірнуць. У нас фактычна засталася толькі вось гэтая радыёвежа невядомая і вёску яшчэ трэба даследаваць. Сёння мы вось яшчэ пашвэндаемся, зазірнем да радыёвежы. А вёска атрымліваецца на заўтра, і ёсць імавернасць не факт, але ёсць імавернасць, што гэта будзе апошні стрым, таму што мы літаральна ўсё гэтае здаравеннае балота абрыскалі. Хутчэй за ўсё я дзесьці штосьці згубіў, напрыклад, мы варштат яшчэ далёка не да канца прамацавалі. Дарэчы, давайте паспрабуем рубануць гэтую халеру. Не рубаецца. Карані сосиски. Як тут много грибочков. Може тут що сховано, до речі? Там у нас гэтая флара гарыць. Зусім незразумелая флара, то бок яна змяншае здароўе, але ну не той, каб агрэсіўная нейкая. Цяжка, карацей, цяжка. Некаторыя мясцовыя анамаліі дуже цяжка зразумець. Так, вось гэты поўзае. Ага, ёсць. Яшчэ здабылі трошки хіціну. Можна яшчэ здабыць эмбрыён. Але у нас ужо ёсць эмбрыён, таму няхай. Няхай застаецца на месцы. Карацей, зараз пераначуем і зранку пойдзем даследаваць радыёвежу. Наконт радыёвежы у нас ёсць некаторыя звесткі, некаторыя нататкі. Зараз мы іх яшчэ чэкнем. Так, журнал. Гэта наши здольнасці, гэта наш журнал падарожжаў, балота, кампрэсар, дыры, сланы, згублены сын, грыбова бабця. Смачна нам есці. Так. Стары журнал. Во-во-во. У аднаго са сланоў я знайшоў стары журнал. Выглядае на тое, што яго вёў хтосьці з нашых. З нашых гэта з каго? У адному з запісаў кажуць пра радыёвежу і нейкі спуск. Магчыма, варта гэта пераверыць. Калі верыць запісам, то радыёвежа размешчаная там-то, там-то. Кіслародныя бакі. Капец, у нас усялякага тут сабралося, глядзіце. На 5-ю старонку запаўняем. Радыёвежа, спуск 21:12:00, Кавачук, тудема-сюдема. Чаму надпіс знікае так хутка? Д'явольскія рогі
Орга. Дьявольские роги Орга. Таямніча. Так. Гэта хутчэй за ўсё быў заплечнік аднаго з выжыўшых. Аднаго з тых, каго мы забілі. Дарэчы, хутчэй за ўсё не, але тым не менш мне цікава было падумаць, што вось апошні з стрымоў, які я выклаў на YouTube, 13, гэта вось менавіта стрым пра той, як мы швэндаліся па лагеру выжыўшых і як вырашылі іх у выніку заблакаваць з дапамогай гэтага каменя. І ну ён неяк адносна майго каналу стрымоў заляцеў, то бок там аж 90 праглядаў, не 990, і там 2 лайкі і 2 дызлайкі. І вось мне падабаецца думаць, што гэтыя 2 дызлайкі гэта мне Пюрба і Аргана паставілі за тое, што я зладзіў злое праходжанне. Так, що у нас тут яшчэ ёсць? Нататка, знішчаная фотонататка. Гэта у нас гэты самы дзённік Слімака. Гэта зноў ж такі нататкі Слімака, які пазначаў дзе што на сметніку. Фотаздымак лекара. Гэта малюнкі маладога слана. З улікам таго, што сланы запраўляюць свае кіслародныя балоны ад трупа, то бок проста кладуць побач з трупам балоны і гэтак нібыта запраўляюць. Магчыма, нават варта было пакінуць хлопца ў грыбной бабулі. Калі я буду другі раз праходзіць гэтую гульню для сябе, я яго пакіну бабулі. Грыбныя людзі. Мячык для пінг-понгу. Ікона. Гэта наш гандляр. Хто ж яго забіў-то? Халера яго ведае. Так, окей. Лут луцецкі. Ануча. Трошки хіціну. Пігулка пойдзе на продаж. Гарэлка на продаж. Цвікі. Дубальтоўка. Чобуты. Дошкі. Карацей, у гандляроў трэба ўжо набываць і дошкі таксама. Трэба іх вытрачаць. Я заўважыў, што туташнія монстры, яны губляюцца. То бок, калі яны бачаць, што нейкае вакно забітае, яны спрабуюць у яго ўлезці. Таму мы вось усялякія вокны зараз забарыкадуем. Просто каб монстры, якія будуць швэндацца тут, траплялі на гэтую, умоўна кажучы, пастку і выбівалі вокны замест таго, каб лезці да мяне. Цвікоў дошак хапае, дык чаму бы не зладзіць такі манёвр? Там у мяне вакно ўжо забітае. Яшчэ менавіта з гэтага пункту гледжання яшчэ можна будзе дадатковых капканаў раскідаць. Ну проста, а чаму не? Чаму бы і не? Так, лямпа паходня, тудема-сюдема.
Fire. Fire 10, то бок гэта будзе на продаж. Возьмем вось так, вось так. І будзе нармалёва. Набліжаецца ноч, вечарэе. Зараз будзем адбівацца. Прышпільна, што тут мы моцна залежым ад гадзінніка, але насамрэч у тым ліку гук падказвае, што штосьці адбываецца. Увогуле на гук тут завязана амаль што ўсё. І нават літаральна час, то бок калі прыслухацца, вось зранку добрае такое гудзенне, калі раніца набліжаецца, там выразнае гудзенне, але нават калі набліжаецца вечар, то нават вечар можна пачуць карацей. Гэта прышпільна. Так, мы ж залілі сюды. А, халера, мы не залілі сюды. Ледзь не здарыўся канфуз. У нас генератары не хапае паліва. Нешта я сёння зусім не пільны. За гэты стрым мы ўжо двойчы памерлі. Будзе крыўдна, калі яшчэ памрэм. Таму у мяне сёння будзе і пісталет, і драбавік, і 2 дубальтоўкі. Просто на ўсялякі выпадак. Всё, запускаемся. Шафа, дарэчы, пабітая. Пашкоджаная. Магчыма, наступная раніца трэба будзе яе рамантаваць. Дошкі, цвікі. Барыкадуем. Вось так. Все, хапаем драбавік, чакаем ночы. Яшчэ паўгадзінкі. Капканы ж на месцы. Так, капкан на месцы бачу. Все, афіцыйна пачалася ноч. У нас і броня ёсць, і зброя ёсць, но мусім адбіцца. Учора до нас завіталі харацыны. Брудныя. То бок з праклёнам. Тыя, што з драбаша з 2 стрэлаў паміраюць. Гэта было досыць непрыемна. Паглядзім, што гэтай ноччу прыйдзе. Кагосьці чую. Хтосьці там удалечыні разбівае в акно. Спрацавала? Во-во-во, хтосьці разбіў там удалечыні аж в акно. Працуе.
Вораг бачыць барыкаду, вораг намагаецца яе разбіць. Просто на ўсялякі выпадак. І ў выніку заблукаў. Спадзяюся, гэта быў сабака. А, халера. Ось гэта непрыемна. Зноўку халера. Дзе ў нас нашыя? Не-не-не, трэба зрабіць вось так. Спакойна, не хвалюючыся. Бярэм вось так. Сямёрка. Спокойно. Без паники. Уважліва слухаем, таму што пад нагамі можа выпаўсці гэтая гідота. Спокойно. Не нервуемся. Хутка раніца. Трымаемся. Ты спокойны, ну ты-то спокойны, а я не. Хтосьці потрапіў у капкан. А не, хтосьці в окно выбівае. Яшчэ паўгадзінкі. Я ж казаў, запас бяды не чыніць. 60-й дзень. І думаў сказаць 600-й, але гэта трошки трошачкі няпраўда. Вітанкі ауч-пататы, дарэчы. Пойдзем глядзець, што нам разбілі за ноч. Таму што відавочна штосьці разбілі. Як я і казаў, прышпіл з вокнамі спрацаваў. Што нам тут выбілі? Вакно на месцы, дзвер на месцы. Во, нам выбілі вось гэтае вакно. Хтосьці вось сюды ўламіўся. А, і дзвер выбілі. Хтосьці ўламіўся ў вакно, потым не змог выйсці ў дзвер, разбіў дзвер і пайшоў потым да нас. Сюды. Капканы не спрацавалі. Гэтая дзвер таксама... А, яна трошки пабітая, бачце. Хтосьці потым адсюль пайшоў сюды і намагаўся выйсці адсюль, але здарылася раніца. Прышпільна. Працуе. О, хтосьці крэсла, дарэчы, выцяг. Яно не тут стаяла. Дарэчы, в акно лезть трымаецца, трэба яго будзе палагодзіць зараз. Ось так. Гэтае цэлае. Карацей, нам патрэбныя дошкі і цвікі. Гандляр! Вітаначкі. Вядома, бярэм трубку, набойчыкі ўсіх відаў, дошкі.
Табе трывае анучку мяса. Што табе яшчэ аддаць? Хопіць. Давай яшчэ металлолом і цвікі. Ну яшчэ батарэйку. Шосьці я забыўся сачыць за колькасцю батарэйка. У нас там далёка не поўны стак. Трэба быць больш пільным. Так, набойчыкі, металлолом. Цвікі. Зараз пройдземся, паглядзім, ці трэба штосьці рамантаваць. Вядома, трэба вось в акно перасабраць, таму што там засталася дробка. Толькі чвэрць ад моцнасці. Ось так. Тут у нас цэлае, капкан не спрацаваў. А там хтосьці зноў кусоўкаў стол, то бок шафу. Капкан не спрацаваўшы, і там таксама капкан не спрацаваўшы. Ноччу, невядома ад чаго, нават без палтергейсту, мэбля соўкаецца. Вось, напрыклад, гэтая шафа, яна была прыціснутая да дзвярэй. Але зранку яна зноўку адсунутая да печы. Як гэта працуе, хто гэтак перасоўвае, невядома. Так. Гэтая дзвер няхай застаецца, яна не моцна пабітая, в акно цэлае. І вось гэтае в акно... і дзверы гэтую зараз палагодзім. Всё. Выдатна. Адрамантавалі. І нават дошкі яшчэ засталіся. 27 дошак, 77 цвікоў, 79. Выдатна. Вітанкі, Пюрбай. Вітаначкі. Так, набойчыкі да дробавіка. Набойчыкі да вінтоўкі. Халера, набойчыкаў да вінтоўкі ўжо 28. Можа, яе з сабой цягаць? Нават не ведаю. Трэба, мабыць, з сабой цягаць, каб не трымалася так, што ўсе гэтыя набойчыкі засталіся невыкарыстаныя, не спатрэбіўшыеся. Так, яшчэ ўсё ту пігулку трэба прадаць, пляшку гарэлкі прадаць. Чобуты, ці браць з сабою чобуты, а яшчэ дошкі, халера. Броня у нас трошки пабітая, але толькі трошки, дарэчы. Радыёвежа нейкім чынам звязаная з кіслароднымі бакамі, таму у сувязі з тым, што мы сёння ідзем да радыёвежы, возьмем халера бакі. Магчыма, яно нам спатрэбіцца. А можа і не. Вітанкі, жэўжыкі, вось вам яшчэ гэта. Ці трэба паліва? Мабыць, не трэба, у нас запасныя каністры ёсць. Давайте одну возьмем. І ўсю зальем. Чаму бы і не?
З палівам у нас дэфіцыту абсалютна няма. Чаго нам не хапае, да гэта набойчыкаў да драбавіка. Хе-хе-хе. Так, нібыта ўсё ранішняе зрабілі. Хіба што дошкі сюды не паклалі, але няхай. Бачце, у нас 5 каністр яшчэ. Яшчэ, халера, 5 каністр проста ляжыць у скрыні. Ну шо, захоўваемся і ідзем да радыёвежы. Піпец, якая непрыемная лакацыя, цёмная, таму мы адразу павесім сабе на пояс ліхтарык замест адмычак. Гэта тая самая радыёвежа, да якой імкнуўся Слімак. Яна яго клікала. І што характэрна, мы з вамі там радыёвежы не пабачылі. Гэта нейкая пячора, а не радыёвежа. Так, мёртвы балацянік. Дзесьці ось тутака у нас уваход. Во, адразу прыйшлі. Неяк занадта хутка прыйшлі, я яшчэ маральна не падрыхтаваўся. Так, лямпа. Лямпа і ліхтарык. Як няўтульна, як клаўстрафабічна. Бачу наросты. О, пачакайце. Усім вітанкі ад Ніндзі. Яна распавяла, што яна яшчэ жывая і ўсё добра. Сетка парваная на шматкі. Окей. Бадзёрыць. Нябожчык. Мае ліхтар і фальшвеер. Скрыні можна цягаць. А гэта што? Гняздо? А, слухайце, гэта сапраўды радыёвежа, глядзіце. Але яна ўпаўшая. Паваленая радыёвежа. Піпец, як няўтульна. Тут, мабыць, штосьці звязана з птушкамі, таму што вось мы чуем шмат птушак і мы бачым гнёзды. Ёсць імавернасць, што нас чакае штосьці птушынае наперадзе. Так, скрыні разбіць нельга. І выцягнуць яе таксама нельга, таму што яна захрасла, халера. Окей. То бок трэба ісці наўпрост.
Птушкі мне таксама не падабаюцца. Чаму, спытаеце вы мяне? Таму што ў Сілксонгу птушкі гэта жуда, калі шчыра. Яшчэ гнёзды. Яшчэ гнёзды і жудасная музыка. Вежа, дарэчы, рыпіць. Невядома чаму, але рыпіць. Хутчэй за ўсё таму, што лес яе сціскае. Ягады не падабаюцца, птушкі не падабаюцца. Так? Менавіта. Яшчэ людзі мне не падабаюцца, як вы памятаеце. Ой-ой-ой-ой-ой, гэта ж... Гэта ж вядзьмарскае месца. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. То бок, памятаеце, нас шмат разоў загрызалі птушкі. І гэта вось менавіта гэтыя птушкі. Я ні халеры не бачу. Ні халеры сабе, колькі іх тут. А! Да божух на... Вы гэта бачылі? Вы, халера, гэта бачылі? Я нават пацэліць не мог, таму што калі я накіроўваў на іх пісталет і націскаў ось пацэліць, то бок правую кнопку мышы, яно абшуквала мёртвае птушаня, якое я паспеў забіць. Замест таго, каб выкарыстаць стрэл, халера. Мы да халеры чаго згубілі. Ой-ой-ой-ой, нам трэба скрафціць што-небудзь. Дубальтоўку згубілі. Набойчыкі да вінтоўкі згубілі. Нам там, хутчэй за ўсё, моцна патрэбныя менавіта коктейлі Молатава. Таму што ў гэткі натоўп варта кідаць коктейль Молатава. Алё. Зробім вось так. Гадзіннік не згубілі, гэта добра. Всё. Карма і дагнала. Дыназаўры мне падабаліся ў дзяцінстве. А зараз... Ну, зараз неяк не надта цікава. Нас дагналі, халера, дыназаўры. Дыназавр. Так, ну шо, шаноўная, вас чакае моя сякера. Птушачкі, пня вам у сраку. Літаральна прыйшлі да маіх найнеулюбёнейшых ворагаў. Ой, яны там соўкаюцца, глядзіце. Скатынякі смярдзючыя, на святло выходзьце.
Шо вам, тёпла? Воскусь птушиная. Усіх на наггетсы перапрацую. Дохлыя, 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 некаторая колькасць дохлая. Не глядзі на мяне. О, яшчэ бяжыць скатыняка. Ну, вядома, вытрачаць вінтоўку на гэткую дробязь гэта занадта. Адчыняйся. Адчыняйся, табе кажу. А я табе кажу, адчыняйся. Калі я вось гэтак схаваюся. Ну? Пусці мяне да дыназавраў. Бачу, там бліскучы каменьчык ляжыць. Алло! Не працуе. Штосьці, мне здаецца, з першага разу мы ў радыёвежу не патрапім. А там мой труп ляжыць. На ім мае рэчы. Яны, здаецца, не знікнуць нікуды. Яны так там застануцца ў выглядзе заплечніка. Але я б хацеў іх забраць як мага хутчэй. О, нарэшце. Ну... Халера. Таму што пакрыўдзіў птушачку. Яны канкрэтна ў гэтым выпадку першыя на мяне кінуліся. Да божухна. Ты можаш проста адчыніцца, ці не? Як ён працуе? Што ён сабе думае? Хе-хе-хе. Вось там крычыць, гэта ведзьмарка крычыць. Калі ў нас на экране нейкая халера пачынае дрыжаць, гэта значыць побач ведзьмарка, і я праз яе страчваю ці то прытомнасць, ці то глузд. Кінуліся, бо ім было непрыемна чуць, што я не кажу, што я не люблю дыназаўраў. Наадварот, кажу, што ў дзяцінстве я іх любіў, а зараз ну просто ніяк не стаўлюся. А ніякага негатыву. Вось да птушак негатыў ёсць.
Ось чаму ён спрацаваў. Вось чаму ён закрыўся адразу. Можа на яго глядзець нельга. Ты, бляха, сур'ёзна. Літаральна на яго нельга глядзець. Спокойно. Так, ну ўжо позна. Ужо позна, таму паспрабуем адсюль выйсці. Алло, выпусці мяне, я да хаты хачу. Мёртвая ведьма? А чаму яна мёртвая, дарэчы? У тым сэнсе, што я ж яе не забіваў. Слухай, выпусці мяне, я да хаты хачу. Алло. Слухайте, мы з вами потрапілі ў пастку. Нас прымушаюць ісці далей. Зноўку пачалося. Скаты. За сённяшні стрым мы памёрлі ўжо 4 разы. За сённяшні стрым памёрлі 4 халера разы. А вы мяне пытаеце, чаму я птушак не люблю. Вось таму. Яшчэ і навальніца пачалася. Так. Возьмем фаеры. Бляха, не ўзяў фаеры. Прайшла таматурга, паглядзела, што за сумесь Thief і Dishonored. Ну, слухай. Гэта сапраўды гучыць файна. Я люблю і Thief, і Dishonored, але там трошкі іншы геймплей. Гэта не пра таўматург, гэта ад распрацоўшчыкаў. А що за назва гульні? Сумесь Thief і Dishonored, гэта, гучыць ідэальна. Любіў бы яны не кідаліся. Ага. Калі вы не заўважылі, гэтыя скатынякі загрызлі сваю ўласную маці. У тым сэнсе, што ось там была вядзьмарка, а калі я прыйшоў, гэтая вядзьмарка была ўжо мёртвая. Чаму? Таму што яе птушаняты загрызлі. Я збёг, то бок як збёг, я памёр, яны засталіся сам-насам з маці і загрызлі яе. Вось такія там птушаняты. Папярэдняя гульня распрацоўшчыкаў Seven. Гучыць кайфова.
Зараз вось мы перажывем гэтую ноч. Я полезу з тым глядзець. 7. Окей, 7. Капец, які няўдалы стрым. Просто жосць. 4 разы памерці. Такога яшчэ ніводнага разу не было. І, дарэчы, не факт, што мы зараз яшчэ раз не памрэм. О! Зноўку птушкі. Ёсць імавернасць, што мы зараз яшчэ раз памрэм. Хе-хе-хе. Ляпата. Хтосьці тупае. Чуеце? Вам падабаецца? Ну, вядома. Ага, сабака патрапіў у капкан. А вось літаральна праз сцяну ад мяне, вось дзесьці там хтосьці велічэзны тупае. Бачыце, нават трошкі бачна. Бачыце лапы? Праз дзвер высоўваюцца з-пад дзвяры. Хто гэта там такі? Шо гэта, халера, такое? Жосць. Павукі. Дзякуй за хітын. Хітін нам зараз дужа спатрэбіцца, таму што халера. Мы вытрацілі ўсю нашу броню з гэтымі птушанятамі. Да хто гэта такі? І літаральна намагаецца прайсці. Не пытаецца выбіць дзвер, а пытаецца ў яе прайсці. І толькі пальцы тырчаць. Літаральна уяўляеце, ноч? Хтосьці не б'ецца, а проста ідзе у забарыкадаваную дзверы. Вы бачыце, як з-пад дзвяры, з-пад барыкады высоўваюцца пальцы доўгія. Які трындзец. Добра, што ён такі дурны. Ёсць варыянты. Опа, хтосьці патрапіў у капкан ніжэй там. Калі сюды прыйдзе яшчэ сабака і разаб'е гэтую барыкаду, гэты, як вы кажаце, дурны, патрапіць у наш пакойчык. Хутка раніца, яшчэ 1,5 гадзінкі пратрымацца. Так, павукі пайшлі сабе. Раніца хутчэй, яшчэ гадзіна. Гэта было супер нервова. Так, гэты капкан спрацаваў. Хтосьці хадзіў пад гэтым вакном. Гэты капкан не спрацаваў. Бачыце, гэта хтосьці адапхнуў шафу. Вось тут, бачыце?
асцярожна адапхнуў шафу, не разбіўшы яе, і намагаўся выціснуць дзверь, зноў ж такі не разбіўшы. О, а тут былі павукі. Тут, халера, былі павукі, трэба пачысціць. Так. Кладзем драбавік гэта на продаж. Хіцін складаем, робім сабе броню. Гэта сюды, гэта сюды, гэта сюды. Не, вінтоўка нам дакладна не дапаможа у тым птушыным пекле. Пекельныя птушачкі. Ліхтарык можна прадаць. Гэта можна прадаць. Імправізаваная дубальтовачка. Ну і вядома, нам спатрэбіцца на рамонт усялякія дошкі-цвікі і некалькі капканаў. Шаноўныя, як вашыя справы? Гэта было нервова, але раптоўна спакойна, у тым сэнсе, што да нас фактычна ніхто не дайшоў. Батарэечка, паліва. Цвікі. Дошкі. Мы ўжо дайшлі да гэткай стадыі, што рэпутацыя ў нас амаль што не вытрачаецца. Мы кожную раніцу закупаем тое, што нам трэба, і лічба яна застаецца вось прыблізна на адным узроўні. А, паходні, халера. Забыўся пра паходні. Сюды складзем частку усялякага. Цвікі пакладзем. Тут така возьмем паходню і пойдзем чысціць. Пойдзем чысціць, што нам забрудзілі павукі. Капкан, дарэчы, не спрацаваўшы. Выдатна. Што робіш? Капкан на месцы, капкан на месцы. І тут відавочна яшчэ бруд. Во, яшчэ трошкі бруду. Выдатна. І паглядзім, якія капканы спрацавалі. Гэты на месцы. Гэты спрацаваў. Гэты спрацаваў. І тут яшчэ адзін капкан. Магчыма, мы зараз у яго патрапім. А, гэты таксама спрацаваў. То бок хтосьці, вось той хтосьці, хто тут тупаў, ён сабраў усе капканы на шляху. Але гэта яго нават не раз'юшыла. Просто шоў сабе і шоў, не звяртаючы ўвагі ні на што. Так, набойчыкі, батарэйкі, анучы. А, вось нашы анучы. Паліва, набойчыкі вось гэткія. Набойчыкі вось гэткія. Дошкі-цвікі, дошкі-цвікі. Паліва. Нібыта ўсё окей. А нам ці трэба штосьці рамантаваць? А, нам ж нічога і не трэба рамантаваць, таму што нам нічога не разбілі фактычна. То бок дошкі кладзем на месца. Халера, я ў гэтых птушак згубіў
адмычкі. Ужо другі раз мы з вами губляем усе адмычкі. Але зараз я хоч ведаю, дзе іх зноўку набраць. Так, это в окно. Целое, то бок ніхто нават не спрабаваў іх разбіць. Нам патрэбна 3 капканы яшчэ. Раз, 2, 3. Вось сюды капканчык. Не ведаю, як яны рэгулярна соўкаюць гэтую шафу такім чынам, каб не зачапіць капкан, але неяк у іх атрымліваецца. Сюды капканчык, каб нельга было прайсці. І сюды капканчык. Так. Выдатна. І захоўваемся. Гэта быў дужа няўдалы стрым. Мы 4 разы запар памерлі. Гэта трындзец, мушу адзначыць. Спадзяюся, наступны стрым, нагадаю, ёсць імавернасць, што будзе апошні. Хутчэй за ўсё не, але ёсць імавернасць. І на наступным стрыме мы пойдзем помсціць птушкам, наробім да халеры коктейляў Молотова. Недарма я збіраў пляшкі доўгі час. Спалім усіх. А зараз пойдзем да Беляшыка. Беляшык там ганяе Сілксонг. Самае тое, каб зазірнуць у госці. Дзякую за суботу. Дзякую всім, хто глядзеў, як я ганьбюся. Таму што гэта, бляха, зусім дрэнна было. І спадзяемся, што заўтра даму рады. Сёння ўвечары яшчэ будзе Грым Фанданга, вядома. Так, да пабачэння, пабачымся ўвечары на спажытак, Тэншык. А зараз все, зараз ляцім у госці. Пяу. Рэйвен у мяне так, прабачце, зламаўся гэты алёрт. Ну, цікава, тут босс, мабыць, будзе. А тут што у нас? Ну, наша улюбленая. Ну ладно, вызволим, кто бы это тут ни был. Дякую великий за рейд. Так. Трымайте. Шатаут. Я штосьці засела сёння у Сілксонг, і так добра пайшло.